Усім прывітання, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, мне вельмі прыемна вам паведаміць, што надышоў час нашай рэгулярнай сустрэчы. Раз на 2 тыдні мы сустракаемся з гэтым выбітным экспертам, гісторыкам, аглядальнікам Евгеном Красуліным. Прывітанне, спадар Евген. Дзень добры. Спадар Евген, ёсць тут некалькі тэмаў, якія хацелася б закрануць з вами. Мы тут падзялілі іх і думалі раскідаць на 2 эфіры, хаця хацелось бы, канешне, з нагоды учорашніх мерапрыемстваў і заяваў у Волгоградзе закрануць і тэму фашызму. Але давайте ўсё ж таки пачнем з запланаванай тэмы пакістанцаў, ісламу, судоў шарыяту і талерантных беларусаў, якія вельмі талерантненька вырашылі зняць свае белыя паліто і у штыкі сустрэць у пераважнай большасці гэтую магчымую працоўную міграцыю з Пакістана. Так вось, давайте вось пачнем з такога моманту. Адразу як толькі з'явілася гэтая інфармацыя пра магчымы прыезд пакістанскіх мігрантаў у Беларусь, талерантныя беларусы, якія да гэтага так талерантна ганарыліся сваёй талерантнасцю, раптам усе зрабілі такі выгляд і задаліся пытаннем. Ну, не ўсе, конечно, тут я перабольшваю, але вельмі так актыўна гэта прагучала. А як жа ж гэта так? А мы ж абсалютна розных культур, а ў нас ж цалкам розныя погляды на жыццё, на жанчын, там на ўсё астатняе, на рэлігію. Маўляў, як так можна быць? Наколькі мы сапраўды розныя? Вось зноўку давайте заўважым, што звычайна навіны жывуць, ну, колькі там 2-3 дні, так, максімум отпускаюць. Ну, некаторыя 2-3 гадзіны, так што тут... Некаторыя так, некаторыя ўвогуле не дажываюць. Не жывуць, да? Бывае так. А тут бачым, што гэтая тэма ўжо тыднямі проста сидзіць у нашай медыйнай прасторы і ў галовах таксама. Гляжу, ўжо там вусная народная творчасць пашла, там народ песенькі пачаў пісаць і спяваць іх. Вось, і тут зноўку ёсць некалькі праблемаў, якія вымалёўваюцца на фоне вось гэтай тэмы. І першую і галоўную я б назваў праблему, гэта тое, якую пазіцыю займае ў гэтым усім рэжым Лукашэнкі. Власна кажучы, як ініцыятар гэтай падзеі і як той, хто працягвае гэтую падзею, у тым ліку трымаць у медыйнай прасторы. І вось тут, скажем так, галоўныя прэтэнзіі, канешне, да яго. І, дарэчы, ён, можа, сам не заўважае, як ён выкарыстоўвае гэтую тэму як такую лакмусовую паперку для праяўлення сваёй сутнасці. І я думаю, ўжо ўсе заўважылі, вельмі добра заўважылі, відавочна заўважылі праз гэтую падзею і пазіцыю рэжыму у гэтай падзеі, што на Беларусь гэтаму рэжыму глыбока пляваць. І што гэты рэжым з радасцю бы памяняў беларусаў на які-небудзь іншы народ. Бо беларусаў ён баіцца, беларусаў ён ненавідзіць. Прычым, ну, уласна кажучы, тут праблема невырашальная паміж рэжымам і беларусамі, і Беларусю, і будучыняй нашай краіны. Бо усім таксама відавочна, што беларусы як нацыя талерантныя, неталерантныя, у любым выпадку яны перараслі гэты рэжым, пра што было гучна заяўлена ў 2020 годзе, хоць праявы гэтага назіраліся куды раней, там яшчэ з 2000-х гадоў, 2006, 2010 і гэтак далей. Но вось у 2020 ужо ўся нацыя просто выбухнула. І рэжым гэта разумее, рэжым гэтага не даруе, таму і праскочыла вось у размове з прэм'ерам Пакістану, што гэтыя 150 тысячаў запрашаюцца дзеля таго, каб удзельнічаць у нацыябудаўніцтве. Там спрабуюць, канешне, патлумачыць, што гэта, ну, nation, бо мы не ведаем, як гэта прагучала ў арыгінале. Праз пакістанскі, у першую чаргу, крыніцы чулі гэта і ведаем, што nation – гэта краіна, дзяржава.
Но насамрэч, я думаю, мелася на ўвазе, што а заменіць-ка вы гэтых беларусікаў, так? І тут же пайшлі прэтэнзіі да беларускага народу, што яны там і абібокі, і гультаі, і працуюць тройчы горай, чым еўрапейцы. Ведаеце, я так, калі гэта пачуў, падумаў, зараз будуць журналісты тэлефанаваць па коменты, а што ён меў на ўвазе? Можа, гэта сігнал захаду? Можа, гэта ён робіць крок насустрач заходнім краінам, каб прадэманстраваць, як ён іх цэніць у 3 разы вышэй, чым беларусаў сваіх уласных. Вось, ну, дзякуй Богу, да гэтага не дайшло. Но ў любым выпадку зноўку гэта дазволіла ўсім убачыць, як рэжым ставіцца да беларусаў і Беларусі. І вось наступная праблема, так, якая высветліла тое, што даўно існуе, тое, што даўно заўважна ў беларусах, тое, чым даўно шмат хто падазраваў, але страшыўся запытаць, гэта і адсутнасць талерантнасці і, уласна кажучы, вось гэтая самая ісламафобія, якая даволі даўно прысутнічае ў беларусах і прысутнічае ў мас-медыа і прысутнічае на побытавым узроўні. І вось тут, канечне, узнікае праблема, што якім бы ні быў рэжым, як бы ён не ставіўся да беларусаў, каго б ён не запрашаў, якія пляны не будаваў, Беларусь і беларусы ўсё роўна жывуць у гэтым свеце. Гэты свет вельмі разнастайны. У той жа час ён робіцца ўсё больш шчыльным і шчыльным. І беларусы, мы ўсе, мы не можам ігнараваць той факт, што мы ў гэтым свеце існуем не адны, што існуе шмат культураў, існуе шмат канфесіяў, існуе шмат, скажем, варыянтаў характараў, з якіх зыходзяць разнастайныя трактоўкі, у тым ліку і розных рэлігіяў. І вось той час, які мы цяпер перажываем, я думаю, ён дадзены нам у тым ліку дзеля таго, каб мы спазналі гэты свет. Вось усе пішуць, які жах, што беларусы вымушаны зараз раз'ехацца па ўсім свеце. Гэта, канечне, праблема, гэта трагедыя, а з іншага боку, гэта магчымасць пазнаць гэты свет, вывучыць яго і перастаць яго страшыцца, успрымаць яго адэкватна. Калі мы будзем яго ўспрымаць адэкватна, і ён будзе да нас адэкватным, ён будзе да нас значна дабрэйшым, чым мы спрабуем прыпісаць яму, вось, скажем так, розныя тыпы стаўленняў да нас. І вось тут зноўку да гэтага свету можна ставіцца як да кнігі, якую яшчэ не прачытаў. У дзяцінстве памятаю, глядзіш на гэтыя паліцы кніжныя, там стаяць тамы, і бярэш новую кнігу, і страшна, вось што за гэтай абкладкай ейнай знаходзіцца, і пачынаеш чытаць, і потым, калі дачытваеш да канца, ўжо, шкада пераварочваць апошнюю старонку. Бо так ужо наблізіўся да гэтай кнігі, да ейных герояў, ейных ідэяў і гэтак далей, што ўжо не хочацца развітвацца. І тое ж самае можна казаць пра розныя культуры, цывілізацыі, канфесіі. Вось страшна, калі мы не ведаем, што гэта такое. І тут, зноўку, намі вельмі проста маніпуляваць. Я не кажу, дарэчы, што беларусы адны такія неразумныя і неадукаваныя. Паглядзіце, што цяпер адбываецца ў Ірландыі, напрыклад, якія ідуць пратэсты супраць мігрантаў. І што праз гэтыя пратэсты спрабуюць прасунуць. У Ірландыі па восені, падаецца, будуць прэзідэнцкія выбары, і там такі цудоўны чалавек, як Конар Макгрэгар, я думаю, чулі гэта імя, прозвішча, баец ММА, вялікі аматар Расіі і Пуціна, і ён будзе балятавацца, хутчэй за ўсё, на пасаду прэзідэнта. І вось гэтыя пратэсты супраць мігрантаў, яны праходзяць якраз пад такім ачольваннем Конара Макгрэгара. І, адпаведна, лозунгі там такія ж, партрэты Пуціна там прысутнічаюць, і ўсё гэта. Вось гэтая фобія перад чужым, ксенафобія, яна дазваляе маніпуляваць грамадствам, а што будзе у выніку, я думаю, будзе куды горай, чым, скажем, некалькі вось гэтых шэлтараў для уцекачоў, для бежанцаў.
якія прыехалі ў госці дзеля таго, каб перажыць цяжкія часы, якія адбываюцца на іхняй радзіме. І вось крыўда да гасцёў, дарэчы, у ісламскай культуры гэта, ну, вялікая праблема. Таму зноўку штосьці ў нас Так, як вы бачыце, раптоўны блэкаут нейкім чынам пераскочыў з Гішпаніі і Партугаліі у Вільню, у Літву, дзе зараз знаходзіцца наш паважаны эксперт Яўген Красулін. І калі у іх не назапашаны, не падрыхтаваны дизельны генератор, то ёсць у мяне падазрэнне, што ў нас можа і не атрымацца працягу нашай размовы. Ну, але пачакаем пакуль што, можа быць, сапраўды хуткім часам спадар Яўген да нас далучыцца. Будзем бачыць, пакуль што я тут, можа быць, адрэагую на пытанні, якія ёсць у нашай стужцы. Хеджигер пытаецца, дзе адсутнічалі спадар Лукашук. Хеджигер, ну, трэба часцей быць у нас на эфірах, таму што апошнімі днямі, ну, нідзе не адсутнічаў. Учора быў у нас выходны, як і ва ўсіх беларусаў, радуніца, а сёння у мяне ўжо быў адзін эфір с Фрыдманам. Вось і Красулін вярнуўся, працягваем працу, у панядзелак працавалі, так што усе на месцы, і спадар Яўген таксама. Калі ласка, працягвайце і перастаньце вось гэтыя вот ваши штучки, а то, разумееце, вот какие-то правокации, як все одно Лукашенко с пакистанцами. Калі б мы з вами размаўлялі на тэму старажытных майя, я б быў упэўнены, што гэта алушы. Алушы гэта такія кшталту дамавікоў у культуры майя, якія бегаюць, но яны не злыя, но могуць вось так пажартаваць. Але шкадлівыя. Калі у нас была канферэнцыя ў горадзе Мерыда на штаце Юкатан, ось якраз на сярэдзіне канферэнцыі вырубілася электрычнасць. І ўсе так сядзяць прафесары з усяго свету, алушы шаляць. Ну, ведаеце, у нас, да, што сёння гэтыя алушы шаляць, бо, відаць, мы такія, ну, балючыя для рэжыма тэмы закранаем, што з Фрыдманам перад вами гаварылі вось пра розную, там, так бы мовіць, спробы маніпуляцыі Пуціным і Лукашэнкам я не ведаю, там другой сусветнай вайной, яе вынікамі і ўсё астатняе. Вось з вами таксама пакістанцы, і тут, бачыце, таксама пачалі нешта шаліць. Спадар Яўген, я, можа быць, вас пераб'ю, калі вось вы кажаце пра тое, што беларусам трэба нейкім чынам усё ж такі прыходзіць да разумення, што свет ён не аднабаковы, што ён разнастайны і гэтак далей. Я так разумею, што губазік там рэжымны таксама вельмі актыўна працуе над тым, каб дапамагчы беларусам гэта зразумець. Вось ужо там пакаранні ёсць за каментары нейкія пад навіной пра прыезд пакістанцаў, ужо так званыя гэтыя відэо з прабачэннямі за такія каментары записываются. Ну, то есть вот вучаць беларусаў уму-розуму як дзяцей. Ну, так гэта яны не вучаць беларусаў уму-розуму, гэта яны якраз дэманструюць сабе. Бо яны... Дарэчы, вот я хацеў просто, да чаго я гэта ўсё ўзгадаў, з гісторыі ёсць прыклады, калі ўсё ж таки дапамагала такая наука, ведаеце, по прынцыпу зараз цябе так адлупцуюць, што ты мяне хуценька полюбіш. Вот атрымліваецца такой любовью, такімі метадамі дасягнуць. Ведаеце, гэта можна якраз праілюстраваць адной гісторыі з жыцця Малы Насрыддзіна. Можа, хто-небудзь ведае, быў такі вельмі папулярны персанаж у фальклоры. У асноўным гэта Каўказ, Сярэдняя Азія, крыху ісламскія краіны. І ось гэты персанаж, ён такі, ну, забаўны чалавек, разумны чалавек. Ён смяецца з разнастайных чалавечых заганаў. Ось, і аднойчы Мала прыйшоў у мечэт і здзейсніў малітву намаз.
вельмі так фармальна. Прысутнічаў пры гэтым казе гэта суддзя, гэта уласна кажучы той чалавек, які назірае у тым ліку, каб мусульмане паводзілі сабе адпаведна. Ён зняў башмак і запусціў у Маллу Насрэддзіна. Той тут жа, значыць, зноў свой дыванок рассцеліў для малітвы і здзейсніў ужо па ўсіх правілах там намаз, пасля чаго яго падазваў да сябе гэты казе і запытаў: ну што, калі ты сапраўдную малітву здзейсніў першы раз ці другі? Мала казаў: канешне, у першы. Казе здзівіўся, чаму? Таму што ў першы раз я здзейсніў малітву ў страху перад Аллахам, а ў другі раз перад тваім башмаком. Вось так і тут. Уласна кажучы, гэтыя людзі, вось губазікаўцы, якія, і не толькі губазікаўцы, там нешта ў каналах Міністэрства абароны лукашыскага таксама нейкія рычанні раздаваліся, што толькі паспрабуйце нашых пакістанцаў зачапіць. Ось, гэта паказвае, што ў гэтага рэжыму ну няма ніякіх інструментаў, акрамя як пагрозаў, рыку, гвалту і таму падобнае. А ніякая краіна, я нават не скажу, што ў наш час, у любы час ніякая краіна на такім наборы інструментаў не выжывае. І, уласна кажучы, гэта яны проста дэманструюць, што яны не жыццяздольныя. Што будзе па выніку з дзяржавай, з Беларусій, гэта не кажа, но гэта адназначна кажа пра іхнюю гібель і даволі, я думаю, хутку. І, дарэчы, у ісламе даволі шмат ёсць тлумачэнняў наконт вось гэтага гвалту, наконт прычынення шкоды іншым людзям, наконт пакарання ў тым ліку, стаўлення да іншых і гэтак далей. І тут таксама, вось зноўку, конечно, я разумею, што у нас вельмі мала часу, но хацелася б прадэманстраваць, што такое іслам, у тым ліку, што такое шарыят. Вось гэтыя словы пужалкі, так, для нас. Іслам страшна, яны ж прыйдуць, яны там нас усіх забіваюць ці зробяць мусульманамі. Шарыят, мы з 90-х гадоў чуем гэтае слово з расійскай тэлевізіі той же. Памятаеце, першая, другая чачэнская вайна, нас палохалі, што вось прыйдзе шарыят, падразае вам усім рукі, расстраляе вас усіх. Вось, ну, карацей, ну, канешне, сидзіш, слухаеш, страшна. Што такое шарыят? Некаторыя лічаць, што гэта законы ісламскія. Што не зусім так. Закон гэта частка, вось, юрыспрудэнцыя гэта частка шарыяту, гэта тое, што завецца фікх. А шарыят гэта больш шырокая канцэпцыя, фактычна гэта тыя правілы, тыя рамкі, якімі павінны карыстацца, якіх павінны прытрымлівацца ўсе мусульмане ад народзінаў, і не тое, што да смерці, нават пасля смерці. Там, напрыклад, падчас пахавання, якое таксама падпарадкоўваецца нормам шарыяту. І шарыят, вось, адкуль фармуецца само гэтае паняцце шарыяту, вось гэтых нормаў, адкуль яны бяруцца. Яны бяруцца з некалькіх крыніцаў, найістотнейшыя з якіх гэта Каран. Ну, я думаю, што такой Каран не трэба тлумачыць, но на ўсялякі выпадак. Гэта словы Аллаха, перададзеныя праз прарока Мухаммеда, мір яму, людзям, і запісаныя праз некалькі год пасля смерці прарока. А сунна гэта зборнік аповедаў, ці добра расказаў, не ўсе любяць слова аповед, расказаў пра жыццё Мухаммеда, ягоныя ўчынкі, ягонае ухваленне ці не ухваленне там словамі, дзеяннямі тых ці іншых падзеяў, якія адбываюцца побач з ім, ці тых ці іншых учынкаў, тых ці іншых выказванняў. І вось, уласна кажучы, гэтыя два тэксты, Каран і сунна прарока, яны з'яўляюцца галоўным падмуркам, адкуль і галоўнай крыніцай, адкуль мусульмане бяруць гэтыя самыя правілы. Не ведаю, хто-небудзь спрабаваў чытаць Каран. Вы, Зміцер, спрабавалі? Не спрабаваў. Ёсць на мне такі грэх. Я задаваў студэнтам чытаць Каран.
дзеля таго, каб разумець, з чым мы маем справу і што гэта такое, іслам увогуле. На мяне нават скаргі пісалі, калі я выкладаў ва універсітэце, што мы хрысціяне, а ён нас прымушае чытаць Каран. Ну, увогуле, трыманне свайго невуцтва – гэта цікавая, канечне, гісторыя для людзей, не толькі беларусаў, но яна асобная гісторыя. Хоць мы і будзем закранаць. Дык вось, Каран даволі цяжка чытаць, асабліва калі чытаць яго ў арыгінале па-арабску. Я арабскую мову не ведаю, таму я чытаў толькі тыя пераклады, якія існуюць на розныя мовы, больш зразумелыя для мяне. Што не зусім, канешне, слушна, бо любы тэкст, асабліва рэлігійны кананічны тэкст, перакладзены на іншую мову, ён ужо губляе вялікую, скажем так, колькасць сваіх нюансаў. Таму звычайна пераклады Карану суправаджаюцца даволі шырокімі тлумачэннямі. Вось. І зноўку, мала хто чытаў з мусульманаў тэкст Карану. Мала хто яшчэ менш чыталі тлумачэння да гэтага тэксту. Сумна, там вялікая колькасць хадзісаў, вось гэтых самых гісторыяў, расказаў з жыцця прарока, прычым яны там сістэматызаваны ад даставерных да ілжывых, бо увогуле хадзісы пачалі запісвацца праз 2 стагоддзі пасля смерці прарока. І зразумела, што за 2 стагоддзі словы рэакцыі могуць быць змененымі. І таму вельмі сачылі і сочаць за ланцугом перадачы гэтай інфармацыі. Вось мусульмане, якія сапраўды займаюцца вось Каранам, суннай, яны вельмі сумленныя па дачыненні і да тэкстаў, з якімі яны працуюць, і да сябе, і да Мухаммеда, у тым ліку ягоных спадвіжнікаў. І вось гэтага ніхто не ведае. З шырокіх масаў мусульманаў ніхто не ведае. Ведаюць вось гэтыя улемы, знаўцы ісламу, знаўцы тэкстаў, і да іх звяртаюцца ўжо па тлумачэнні, як паводзіць мусульманам у гэтым свеце. Тут яшчэ праблема, што і сунна, і Каран – гэта тэксты, якія зафіксаваны, якія з'яўляюцца ў 7 стагоддзі нашай эры. Там няма шмат з'яваў, якія існуюць у нашым сучасным свеце. Вось цяпер, напрыклад, у мусульманаў з'яўляюцца пытанні да улемаў, ці можна весці бізнес падчас хаджу, то бок пілігрымкі да святых месцаў, у тую ж Мекку. І тут можна атрымаць самыя розныя адказы. Ну, канешне, адказ, які, скажем так, слушным з'яўляецца, гэта што Мухаммед займаўся бізнесам, ён вадзіў караваны, і такім чынам бізнес не з'яўляецца чымсьці заганным, можаце, канешне, падчас пілігрымкі рабіць свае бізнесовыя справы. Спадар Евген, я выбачаюся, што перабіваю, а вот задаюць яны пытанне, ці можна забіваць жанчын камянямі па шарыату, что это вот такое пакаранне адбываецца. Давайте ўсё ж таки вот да тых страхаў, якія ёсць у беларусаў з гэтай нагоды, што ўсё ж таки, па-першае, шмат жонства, па-другое, вось вам гэты шарыат, які паводле якога жанчын забіваюць камянямі, і жанчына не дакажа там, што тебе яна прыйдзе паскардзіцца, што яе згвалтавалі, яе за гэта яшчэ і пакараюць. Дык вось, каб адказаць на вашае пытанне, якое безумоўна цікавіць куды больш, чым беларусу, чым вядзенне бізнесу падчас пілігрымкі, я працягну сваю ідэю, каб даць зразумець, адкуль гэта ўсё выцякае. Дык вось, няма ў ісламе такіх інстытутаў, як, напрыклад, папа ці папа рымскі, які, калі вяшчае экс-катедра, гэта абсалютная праўда. Няма там, напрыклад, патрыарху, так, які як казаў, так і трэба рабіць. Там няма такіх структураў, няма такой іерархіі, ёсць больш аўтарытэтныя людзі, якія прызнаюцца, аўтарытэт якіх прызнаецца, да іх меркаванняў прыслухоўваюцца. Ёсць меней аўтарытэтныя. Вось гэтыя улемы, яны могуць выдаваць фетвы. Фетва – гэта, ну, такое заключэнне наконт адпаведнасці ці неадпаведнасці нормаў шарыята, таго ці іншага ўчынку, там, падзеі ці гэтак далей.
Фетвы могуць і прадпісваць, напрыклад, недавно вось, ну як недавно, з 10 год таму адзін разумнік выдаў фетву па вынішчэнні пірамідаў егіпецкіх. Ну, мусульмане посмеяліся, што рабіць. Вось, дык вось, у ісламе сучасным паводзіны шмат залежаць вось ад гэтых рашэнняў, ад меркаванняў уламату. А улемы могуць рабіць гэтыя свае рашэнні, высновы на падмурку свайго характару. Вось як вы кажаце, так, пабіццё камянямі. Звычайна гэта асацыюецца са здрадай, калі жанчына, не абавязкова жанчына, мужчына таксама, здраджвае свайму партнеру па шлюбу. Вось я недавно лазіў па расійскамоўным сайтам ісламскім, і на адным з сайтаў просто з жахам прачытаў, што ў выпадку зіна гэта і ёсць, гэта здрада сямейная, у Каране прапісана пабіванне камянямі. Калі б я дабраўся да аўтара гэтага тэксту, я бы яго просто пысай ткнуў у Каран і прымусіў яго шукаць. А дзе ў Каране гэта сказана? У Каране нічога не сказана пра пабіццё камянямі. Вось ніводнага разу. Там сказана так, сямейная здрада гэта страшны грэх. Безумоўна, ён, скажем так, падлягае пакаранню. Але пры гэтым, вось калі мы Каран будзем чытаць і шукаць інфармацыю пра зіна, здраду сямейную, мы пабачым там такія прапановы. Гэта пакаранне ударамі палкамі. 1000 удараў палк аднаму, 1000 другому. Тут, праўда, ёсць праблемка. Зрабіць гэта можна толькі калі той, хто абвінавачвае іншага ў здрадзе, прадставіць 4 сведкаў. Ну добра, 2 сведкаў у крайнім выпадку. Вось давайте падумаем, уявім сабе акт адюльтэру, на які запрашаюцца сведкі. Вось са свечкамі, каб пастаялі і маглі потым у судзе зафіксаваць і пацвердзіць, што так, сапраўды факт адюльтэру адбыўся. І нават пры гэтым, калі чытаць іншыя месцы Карану, там няма, скажем, тэматычных раздзелаў у Каране, усе прыгадыванні, скажем, меркаванні па розных выпадках, вось такіх як здрада сямейная, ужыванне алкаголя, вопратка зноўку. Гэта раскідана па розных сурах, і трэба шукаць гэта, трэба глядзець увесь тэкст, каб знайсці. І вось калі глядзіш увесь тэкст, там натыкаешся на вельмі цікавае меркаванне наконт здрады, у тым ліку жаночай здрады ў сям'і. І там чытаеш, там ніякага пабіцця камянямі. Там напісана, калі жанчына зрабіла супраць вас мерзотнае, то бок здрадзіла вам, зачыніце яе, замкніце яе на жаночай палове дома, пакуль ваш гнеў не суцішыцца, ці пакуль яна не памрэ. Ну, ці вы не памрэце. Ніякага пабіцця камянямі. А далей напісана, ці даруйце, бо Аллах літасцівы і міласэрны. І як ён даруе, так даруйце і вы. Ну, ведаеце, спадар Евген, у Каране, можа быць, сапраўды яно не чытаў. Вы-то чыталі, хай у перакладзе, але ведаеце, можа напісана быць прыгожа і вельмі так добра, як і у іншых якіх добрых кнігах, як у Бібліі, да прыкладу, не ўкрадзі, не прэлюбадзейству і гэтак далей. Але адна справа напісана ў кнігах, другая справа, як яно адбываецца ў жыцці, у адпаведнасці з якімі нормамі жывуць. Я ведаю прыхільнікаў ісламу, якія жывуць у Беларусі, якім типа забаронена алкагольныя напоі ўжываць, а яны ўжываюць, тому что, ну, Беларусь, она ж не ісламская, не ісламістская, як там правильно, краіна. Аллах сюды не глядзіць, ён не ўбачыць. І ўсё астатняе, і камнямі пабіваюць, хоць у Каране не напісана, і гвалцяць, хоць у Каране забаронена, і ва ўсіх астатніх. І вось з гэтым беларусам жыць. Наколькі ўсё ж такі гэта вот... Ідзем далей, згодны? Да сумна ідзем. Вось дзе шмат прыгадваюцца пабіццё камянямі, гэта ў Сунне. Прарок там кажа, пры здрадзе так пабіць камянямі, але зноўку пры тых жа умовах, калі ў судзе гэта будзе даказана. І гэтая норма пабіццё камянямі
яна была прынята ў шарыяце. Вось, напрыклад, у асманскай дзяржаве. Асманская дзяржава праіснавала з 1299 па 1922 год. Гэта 623 гады. Так? 623 гады. Пакінула вялікую спадчыну юрыдычных дакументаў, у тым ліку справаздачаў па судовых справах. Як вы лічыце, за 623 гады колькі было вынесена выракаў да пабіцця камянямі? Асманская дзяржава, 623 гады, шарыят. Ну хто ж яго лічыў? Лічылі адзін. Просто падлічыць. Там не зламаешся на вялікіх лічбах. Адзін роўна вырак быў да пабіцця камянямі. У наш час, парадаксальна, куды больш было выракаў у тым самым Пакістане. Прычым зноўку цікава, я думаю, шмат хто ведае з нашай аўдыторыі, што вось, напрыклад, калі мы возьмем Афганістан 60-х, 70-х гадоў, гэта была светская дзяржава. Вось гэтыя фотаздымкі знакамітыя дзяўчат у міні-юбках, у міні-спадніцах, бібліятэкі, універсітэты, дзе жанчыны вучацца. Тое ж самае з Іранам, да ісламскай рэвалюцыі, светская дзяржава абсалютна. Тое ж самае Саудаўская Арабія. Да пачатку 80-х гадоў там жанчыны маглі кіраваць нават грузавікамі. Пакістан тое ж самае. Там прыйшоў канкрэтны чалавек да ўлады, Зія-уль-Хак, генерал, як кажуць, сцвярджаюць ягоныя біографы, ён быў з вельмі такой рэлігійнай сям'і, і калі ён прыйшоў да ўлады, ён пачаў насаджваць іслам. Вось калі вы паглядзіце ў інтэрнэце, там пашукаеце на тэму ісламізацыя Пакістана, гэта будзе не старажытнасць, не сярэднія векі. Гэта будзе канец 70-х гадоў 20-го стагоддзя. Вось з гэтага часу пачынаецца ісламізацыя. І там былі прынятыя адмысловыя законы, якія у тым ліку прадугледжвалі за сямейную здраду пабіццё камянямі. Зноўку гэта тычыцца толькі сямейных, не тычыцца ні замужніх, ні жанатых. І пры гэтым выносілі такія прысуды да пабіцця камянямі. Ніводны не быў выкананым. А потым у 2006 я ведаю, там гэтыя законы, вось гэтую групу законаў, яе нават не адносяць да шарыяту. Вось гэтую групу законаў, уведзеную Зія-уль-Хакам, там законы і па сямейнай здрадзе, і там законы па безбожніцтву, па багахульству і гэтак далей. Вось там пабіццё камянямі не прымянялася, хоць і цяпер ёсць людзі, якія сядзяць у турмах пакістанскіх, хтосьці з пажыццёвым прысудам за гэта, а хтосьці з прысудам да пабіцця. Толькі ніхто не думае, што гэта будзе ажыццёўлено. Былі выпадкі канкрэтныя, калі дзяўчат пабівалі камянямі, гэта ў плямёнах пакістанскіх, якія ў горных раёнах жывуць, но гэта спісывалі на, уласна кажучы, вельмі слабую адукаванасць тамтэйшых знаўцаў ісламу і вельмі слабую абазнанасць у тым ліку ў ісламе самім. Там жа выносілі не толькі прысуды да пабіцця камянямі, там выносілі прысуды да групавых згвалтаванняў. І гэта, адразу кажу, супярэчыць нормам шарыяту. І супярэчыць усяму, што напісана ў Каране, усяму, пра што казаў прарок, што зафіксавана ў сунне. То бок, гэта не ісламскія дзеянні. Тое ж самае тэрарыстычныя атакі. Вось паглядзіце, ёсць апытанкі ў ісламскіх краінах, як насельніцтва гэтых краінаў, мусульманаў у свеце каля 2 мільярдаў цяпер пражывае. З іх тыя, якія прытрымліваюцца экстрэмісцкіх поглядаў і належаць там да нейкіх экстрэмісцкіх тэрарыстычных груповак, ну не ведаю, які там, якая доля адсотку ад гэтых 2 мільярдаў. І вось амаль 100% у гэтых краінах асуджае тэрарыстычныя атакі, пры якіх гінуць людзі. Ну, уласна кажучы, увогуле тэрарыстычныя атакі, асабліва тое, што звязана з самазабойствам. Бо ў Каране сказана, хто заб'е аднаго чалавека невінаватага, той як забіў усё чалавецтва. І такім чынам іслам адназначна забараняе забойствы.
конечно, есть там некоторые аяты это часткі невялічкія сураў больш буйных разделаў Карану. Ёсць аяты, якія так называюць гэта вершы мяча. Іх так называюць, гэта ў асноўным 9 сура ад Туйба, гэта ад Таўба, пакаяння. І там ёсць, што як толькі скончацца свёнтыя месяцы забаронныя, забівайце ўсіх гэтых безбожнікаў. Но нават вось калі пачытаць выказванне цяперашніх нашага часу лідараў розных экстрэмісцкіх арганізацый, якія прызнаны міжнароднай супольнасцю тэрарыстычнымі, напрыклад, ну што ўзяць, ну браты мусульмане, так, з таго, што цяпер вядома, больш-менш актуальна. Вось лідар-заснавальнік гэтага руху тлумачыў гэты аят так, што гэта вельмі, скажем так, ну, залежыць ад кантэксту, кантэкстуальна. Так тлумачылі і ў раннія часы інтэрпрэтатары гэтага аяту. Гаворка ідзе не пра ўсё жыццё мусульманіна і ісламскай грамады уммы. Гаворка ідзе пра канкрэтныя выпадкі. Гэты аят належыць да гэтак званага медзінскага перыяду. Увогуле Каран запісваўся у, скажем так, два перыяда, гэта мекканскі, да таго, як Мухаммеда і мусульманаў выгналі з Меккі, і медзінскі, калі мусульмане жывуць у Медзіне, і яны ваююць з мекканцамі, сваімі ворагамі. І вось гэты аят якраз тычыцца гэтай барацьбы супраць мекканскіх ворагаў, супраць курайшытаў, якія ў свой час хацелі забіць Мухаммеда. Гэта не тычыцца паўсядзённага і ўсяго жыцця ісламскай грамады. Так што тут у Каране можна знайсці шмат чаго. І гэта, зноўку, некаторыя кажуць, што, ну, так, супярэчны абсалютна тэкст. Не, там няма ніякай супярэчнасці. Там проста да кожнага канкрэтнага выпадку ёсць свой падыход. І вось якраз задача улемаў, да якіх звяртаюцца мусульмане, патлумачыць, які падыход і чаму ён адэкватны ў той ці іншай сітуацыі. І так, вось, калі абмяркоўваецца цяпер праблема з пакістанцамі, іх прыездам, я чытаю ў Фейсбуке там меркаванне, ўсё яны прыедуць, тут же на мяне аўтамат наставяць, прымусяць шахаду прамаўляць, но я не прамоўлю шахаду, заб'юць мяне, згвалцяць майго мужа, зробяць маіх дзяцей мусульманамі, ўсё. Не, неправда, не будзе гэтага. Бо мусульманам гэта так же дзіка, як і нам. Але могуць быць тыя ж улемы, імамы, якія праз непаразуменне ці праз свой характар. Вось, ну, не любіць чалавек жанчынаў, асабліва тых, хто здрадзіў. І калі яму прыходзіць чалавек, запытвае, слухай, жонка здрадзіла, я кахаю яе, што рабіць? І ён кажа, забі, каніша, забі каменямі ўсё, насмерць. А іншы скажа, слухай, ну ты яе кахаеш, ну, калі яна раскаялася і казала, што не будзе больш, даруй ёй. Вось гэта больш адпавядае канцэпцыі ісламу. Но зноўку праблема з канкрэтнымі імамамі. Дарэчы, таму вось тое, што робіцца ў заходняй Еўропе і варта рабіць нам, гэта праца з імамамі, з уламатам на тэрыторыі краіны, бо гэта тыя людзі, якія фактычна фармуюць стаўленне мусульманаў да наваколля. І калі яны будуць казаць, так, вось там, у 9 суры, у 5 аяце напісана забіваць усіх, ідзі забівай. І будзеш ты ў вырыі разам з гурыяй. Вось гэта адна сітуацыя. Іншая сітуацыя, калі гэты імам будзе казаць, слухай, цябе запрасілі ў госці, ты прыехаў у гэтую краіну, цябе не крыўдзяць, табе далі працу. Дык чаму ты будзеш крыўдзіць гэтых людзей, тым больш, калі ты будзеш забіваць іх? Ты будзеш антымусульманінам, ты будзеш тым, пра каго Аллах казаў, што ён забіў усё чалавецтва. І лепш такому не нараджацца. Ну, там не сказано ў Каране лепш не нараджацца. Но гэта страшэннае злачынства. І такім чынам, вось, вельмі шмат што залежыць ад гэтых людзей, якія працуюць з ісламскай грамадой у той ці іншай краіне.
Ізноўку тут вельмі шмат, калі паглядзець на гісторыю, на сучаснасць, мусульмане паводзяць сябе як люстэрка таго грамадства, сярод якога яны апынуліся. І калі да іх ставіцца добра, калі ім сказаць салям, мир вам, салям алейкум, яны будуць также ставіцца і да вас, бо ім забаронена ставіцца да вас варожа, яны перастаюць пасля гэтага быць мусульманамі. Дарэчы, тое ж самае тычыцца і гвалтоўнага пераводу ў іслам. Вось я думаю, шмат хто баіцца, што іх будуць гвалтоўна пераводзіць у іслам. Гэта дзікія орды пакістанцаў на бабруйскай ткацкай фабрыцы, баранавічскай, выбачаюся. Дык вось, некаторыя вераць, што у іслам можна перайсці, калі прамовіш шахаду. Шахада, адзін са слупоў ісламу ў шарыяце, гэта формула няма Бога акрамя Аллаха, а Мухаммед прарок ягоны. Оп, я прамовіў яе, типа я мусульманин. Ну, некаторыя кажуць, што не, трэба яе прамовіць па-арабску, трэба прамовіць тройчы, трэба там прамовіць у прысутнасці мусульманаў, трэба яе прамовіць у мячэты. Гэта ўсё не тое, бо сунна прарока кажа, што мусульманінам ты зробішся, калі ты выконваеш, прытрымліваешся 5 слупоў ісламу. Ты прамаўляеш гэтую шахаду, но ты не просто яе прамаўляеш, ты ў яе верыш. Ты яе прымаеш цалкам. І калі ты яе прымаеш пад пагрозай, пад прымусам, як той Мала Насреддин, які выканаў намаз, яшчэ адзін, дарэчы, з слупоў ісламу, пад пагрозай башмака казі, тады ты не мусульманин ніякі. І гвалтоўна прымусіць табе сумленна до конца, до дна сваёй душы поверыць вось у тое, во што верыць мусульманин, ты гвалтоўна гэтага не зробіш. У Коране, дарэчы, гэта забаронена. Там сказано, што не прымушайце дзяцей сваіх, тыя, хто поверыў, не прымушайце дзяцей сваіх пераходзіць у іслам. Бо гвалтоўна гэтага не дамагчыся. Наадварот, вось, як Губазік, так, той прымушае там каяцца, прымушаў наступаць на бел-чырвона-белы сцяг. Ён думаў, што гэта там вялікую любоў выкліча да рэжыму, ды не. Гэта выкліча роўна адваротныя пачуцці. А гэта якраз не тое зусім, што патрэбна ісламу і мусульманам і нам у тым ліку. Так што не трэба баяцца, што вас пераўтвораць у мусульманіна. Нават калі прымусяць вас прамовіць гэтую шахаду. Вы яе прамовіце пад прымусам, но там не будзе ні вашай веры, там не будзе мусульманаў навокал, бо той, хто прымушае пераходзіць у іслам, не мусульманин по шарыяту. Ну что ж, у прынцыпе я тут з вами згодны як мінімум у адным, у тым, што ўсё ж таки больш трэба шырока глядзець на свет, на сусвет, адкрываць сябе гэтаму сусвету, адкрываць сваю краіну для гэтага сусвету, ну і знаходзіць безумоўна паразуменне, таму што паразумецца можна заўсёды. Галоўнае, каб не было такого упартага, что вот я по-моему, а ты вот я толькі по-свойму, і ніякага такого паразумення не будзе. Ну паглядзім, што далей будзе адбывацца з гэтай ідэі Лукашэнкі. Ну у любым выпадку будзе цікава назіраць. Я выбачаюся, спадар Яўген, на жаль, трэба завяршаць нашу сённяшнюю размову. Я нагадаю, што з намі на сувязі у рэгулярнай нашай эфірнай сустрэчы раз на 2 тыдні мы сустракаемся з гісторыкам, аглядальнікам Яўгенам Красуліным. Дзякуй вялікі, спадар Яўген, да наступнай сустрэчы. Дзякую вам. Я думаю, там шмат пытанняў будзе у аўдыторыі. Ну троху ёсць не тое, каб пытанняў, но такое, скажем так, дзесьці нязгода з вами ёсць, але я думаю, што можна будзе, пачытаеце, паглядзеце, калі будзе такое патрэба, то рэфлексанём, як кажуць, у наступнай сустрэчы. Добра. Я думаю, мы вернемся до гэтай тэмы. Да сустрэчы. Шчасліва. Сябры, праект Беларусь Туморроw яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.